Сегодня у нас в гостях писатель Кирилл Стайселько с презентацией новой книги «9 жизней Віта Море». Расскажите, пожалуйста, о чем эта книга? Так, гэта, калі цалкам браць назву «9 жыццяў Віта Море», гэта ўжо трэцяя кніга. Першая быў зборнік «Дзіцячы маніфест», потым роман «Маргіналіс», цяпер «Віта Море». Як і папярэднія кнігі, яна досыць насычаная і сюжэтна. Можна сказаць, што гэтая кніга ўжо паставіла 2 рэкорды, таму я трошкі папярэдне так удакладню, каб патлумачыць, што сюжэтна тут немагчыма распавесці. 2 рэкорды, адзін звязаны з колькасцю персанажаў, тут іх амаль што чвэрць тысячы, недзе там каля 250 В этой книге тоже? Предыдущая книга, по-моему, тоже поставила. Папярэдняя як бы па канцэнтрацыі, бо яна сама была невялікая, там, па колькасці персанажаў на аб'ём тэкста, а тут па абсалютнай колькасці. І другі рэкорд – гэта колькасць жанраў. Хоць гэта і такі цэльны тэкст, раман, але тут выкарыстоўваецца адразу 7 жанраў, і гэта кладзецца на канцэпцыю кнігі. Бо яе можна падзяліць на некалькі ўзроўняў. У адрозненні ад «Маргіналіса», дзе не было галоўнага персанажа, тут ёсць, прынамсі, такі прататып, альбо галоўны герой. Это и есть Віта Море, да? Так, і кніга падзелена на некалькі частак, кожна з якіх адпавядае таму ці іншаму ўзросту персанажа. Ён сталее, і кожная з гэтых частак таксама адпавядае пэўны гістарычны перыяд, таксама геаграфічная топіка, нейкая краіна канкрэтная, і, што самае цікавае, таксама філасофскі накірунак, філасофская канцэпцыя. І тое, што было для мяне эксперыментам, гэта таксама тое, што кожнай частцы адпавядае свой жанр. То ў кнізе гэта казка, іншая частка напісана ў жанре дэтэктыва і гэтак далей. А в чем особенность вот именно этой книги? Перш за ўсё, у гэтай канцэпцыі. Так, а што тычыцца алюзій, адсылак, канатацый, яны, мне здаецца, тут яшчэ, і сама логіка тэкста і праца чытача з тэкстам, яна больш тонкая, менш відавочная і ўжо адбываецца на трошкі іншых узроўнях. Эта книга, как и предыдущая, уже стала рекордсменом. Вельмі так цікава атрымліваецца, і мяне таксама пытаюцца, можа быць, як так можа быць, што вельмі шмат персанажаў, можа быць складана. І з папярэдняй кнігай не было складанасцяў, з гэтай таксама ўжо выйшлі першыя водгукі і кажуць, што у мяне неяк атрымліваецца вельмі арганічна сумяшчаць такую колькасць персанажаў у тэксце, і чытач зусім не губляецца. Я заўсёды, такое нейкае мінімальнае апраўданне, чаму іх столькі шмат. Мне здаецца, гэта таксама больш набліжае тэкст да рэчаіснасці, бо за ўсё жыццё сваё чалавек сутыкаецца з дзесяткамі, а то і больш тысячаў асобаў. Натуральна, ёсць сябры, сваякі і гэтак далей, такое блізкае кола. Але ёсць вялікая колькасць і людзей, і падзей, якія аказваюць таксама ўплыў на фарміраванне асобы, на яго каштоўнасці, але такім, можа быць, недзе невідавочным чынам нават для самой гэтай асобы, можа быць, нейкім ускосным чынам. І таму для мяне асабіста трошкі бывае дзіўна, калі тэкст ахоплівае, скажем, ўсё жыццё персанажа, але там мы сустракаем толькі некалькі, скажем, 20 ці 30 персанажаў. Калі гэта нейкая сітуацыя ў жыцці персанажа, тут больш зразумела. І таму вось такая колькасць, яна, мне здаецца, больш адпавядае рэчаіснасці. У некаторай ступені, што тычыцца мяне як аўтара, вось так атрымліваецца, мне цікава з такім фарматам тэксту працаваць. Скажите, пожалуйста, вот ваши герои, откуда они? Вот откуда вы про них пишете? Это же, наверное, нужно быть очень наблюдательным, чтобы описать человека. Это все фантазия. Гэта, зноў-такі, і мае тэксты, гэта у некаторых узнікаюць думкі, што калі чалавек пішыць кнігу, ён можа сядзець недзе ў кабінеце і проста нешта прыдумляць і запісваць, але гэтыя тэксты, яны вельмі такія факталагічныя, і я вывучаю шмат матэрыяла таксама, не толькі... Тут ёсць гістарычныя, псіхалагічныя, філасофскія аспекты, але нават і навуковыя. Бо калі я пісаў гэты тэкст, напрыклад, фантастычную частку, я чытаў кнігі па астрафізіцы, футуралогіі і так далей, каб тая фантастычная частка, якую я прыдумаў, яна, прынамсі, па сваёй логіцы не супярэчыла тым навуковым дадзеным, якія мы маем на сённяшні дзень.
Альбо калі гэта была там прыгодніцкая частка, я чытаў кнігі па гісторыі культуры гэтай цывілізацыі. У іншай частцы, напрыклад, чытаў кнігі, звязаныя з побытам у Брытаніі пачатку 20-го стагоддзя. Таму гэта таксама не проста фантазія, але таксама вялікая праца па вывучэнні матэрыяла. Если сравнить с прошлой книгой, то это уже значительно потолще. Ну, так. Насамрэч, вельмі мне падабаецца гэтае выданне, оно атрымалася такое вялікае і такой цвёрдай вокладцы. І яно, дарэчы, выдавецтва беларускае, але сама кніга друкавалася ў Вільні, ў Літве. Вось, таму тут таксама такі да нашых гістарычных культурніцкіх пэўных традыцый ёсць лінія. Посмотреть на обложку, там стоит 18+. Почему? Гэтая кніга не мае такіх жорсткіх момантаў, можа быць, сюжэтных, як «Маргіналіс», але не скажем, што зусім ужо дзіцяча, таму вось на ўсялякі выпадак такія пазнакі робяцца. А скажите, пожалуйста, какой тираж у этой книги? Гэта кніга выйшла накладам у 1000 асобнікаў. І сітуацыя такая, што калі выходзіў дэбютны тэкст, дэбютная кніга, там наклад быў зусім маленькі, это 300. Наступная выйшла 500, і потым яшчэ перавыданне было. І для беларускай літаратуры мастацкай, сярэдні такі наклад, гэта 300, 500, вось 500, гэта сярэдні такі. Вельмі добра, калі 1000 альбо 2000. Гэта самый, больш, напэўна, не бывае ў такіх рынкавых умовах для менавіта прозы беларускамоўнай. Скажите, пожалуйста, есть ли вот в этой книге ваш любимый персонаж? И кто он, если есть? Я не вельмі люблю ўсё ж такі кіраваць катэгорыямі самы любімы ці самы нелюбімы, але гэта можа быць не вельмі прыемны для мяне персонаж, але ўсё роўна праз яго таксама раскрываюцца і нейкія іншыя дэталі, сюжэтныя, сэнсавыя, таму нават калі яны мне не падабаюцца, іх ўсё роўна, як мне здаецца, нават і як у паўсядзённым жыцці, гэта тычыцца ідэяў, іншых людзей і так далей, нават калі табе гэта не падабаецца, ты ўсё роўна варта гэта паважаць, прымаць і не ўспрымаваць вельмі катэгарычна, бо, як мне здаецца, няма зусім там чорнага альбо белага, гэта заўсёды больш складаная. Это не бінарная апазіцыя, а больш складаны ўсё ж такі падыход патрабуе. А если вот вам не нравится герой, у вас нет такого, что сделаю тебя еще хуже, и вообще там в конце убью тебя? Может быть, толькі да той ступені, да якой патрабуе, скажем, сам тэкст і сама задума, але, натуральна, таксама не можа кніга змяшчаць толькі тых, хто мне падабаецца, і гэта было б, трошки дзіўна ўсё ж такі. Скажите, пожалуйста, а для кого эта книга будет интересна? Почитать? Вось тут якраз такі яшчэ можа быць нават больш шырокая аўдыторыя, параўнанні з папярэднімі кнігамі, бо, як я кажу, яна можа быць цікавая для людзей абсалютна розных жанраў, якія падабаюцца. Але сітуацыя такая, я ўжо стукаўся з чытачамі, якія кажуць, мы не любім, я і сам не вельмі люблю, скажем, жанр фантастыкі, альбо мы не любім казку, але вось тут яно атрымліваецца вельмі ўсё ж такі цікава і захапляльна. Таму нават калі вы, скажем так, не аддаеце перавагі астатнім жанрам, я думаю, што ўсё ж такі яна будзе таксама цікавая, але у той же самы момант вы знойдзеце і той жанр, які вам больш падабаецца. Сегодня состоится презентация в Борисове. В каких городах еще была презентация? У Борисове будзе адна з першых прэзентацый. Адна ўжо была, значит, у Віцебску у пятніцу, і пазаўчора была аўтограф-сесія, і такая міні-прэзентацыя у краме Озбай у Мінску. І третья такая прэзентацыя гэта Барысаў, потым будзе ў Мінску буйная прэзентацыя з выступоўцамі, музыкамі у музеі Максіма Богдановича. Это будзе 19 красавіка ў пятніцу, 19:00 у Траецкім прадмесці. І потым буйныя гарады і рэгіянальныя, гэта і Брест, і Гародня, і Магілёў, Гомель, Баранавіч і гэтак далей, Бабруйск. Только в Беларуси, а где-то за... С папярэдняй кнігай я таксама ездзіў з прэзентацыямі і ў Польшу, Літву, Венгрію і так далей.
З гэтай кнігай, ну, пакуль што зробім прэзентацыю ў Беларусі, але тут яшчэ такая сітуацыя, што хутка лета не самы лепшы перыяд, таму трэба паспець як мага больш зрабіць прэзентацыі да вакацыі, выходных да лета. А там ужо будзем глядзець, можа быць, замежныя таксама прэзентацыі будуць і ўжо ў іншых краінах. Расскажите, пожалуйста, о ваших дальнейших планах. Чего нам, читателям, ждать от вас еще? Так, спадзяюся, што наступная кніга будзе. І так атрымалася, што цяпер я паралельна працую нават над 2 тэкстамі. Адзін будзе зусім такі маленькі ў параўнанні, канешне, з новай кнігай, але ён будзе больш грунтавацца на беларускай гісторыі, міфалогіі, культуры, то бок і па месцы дзеяння, і па часе дзеяння будзе больш прывязаная кніга да менавіта беларускай глебы, у адрозненні ад папярэдніх, дзе больш такі касмапалітычны і сюжэт, і астатнія аспекты, то бок якія не прывязваюцца выключна да Беларусі. І яшчэ адзін тэкст рыхтую, а ён ужо будзе яшчэ больш эксперыментальны, чым Вітамор. Ён будзе такі і постмадэрновы, з такімі вельмі складанымі элементамі. Гэта будзе, я думаю, цікавы эксперимент. Новую книгу Кирилла Стайселька «9 жизней Виты Моры» вы можете в скором времени уже найти на книжных полках Центральной районной библиотеки имени Ивана Хрисанфовича Колодеева.